Хвала Христу, прывітанне. Чарговыя нашыя разважанні па Евангелію ад Матвея сёння датычыць тэма паста. Вельмі цікава, як для мяне асабіста. Тэма і нюансы, казус. І чытаем. Матвея 9 раздзел, вершы 14 і да 17. Вучні Янавы прыйшлі да яго і сказалі: «Чаму мы і фарысеі посцім шмат, а твае вучні не посцяць?» А Езус сказаў ім: «Ці могуць быць у жалобе госці на вяселлі, пакуль з імі жаніх? Але прыйдуць дні, калі будзе забраны ад іх жаніх, і тады будуць пасціць. Ніхто не прышывае латы з нябеленага палатна да старой вопраткі, бо прышытая рве вопратку, і дзіра робіцца яшчэ горшай. Не ўліваюць таксама маладое віно ў старыя мяхі. Інакш разрываюцца мяхі, і віно выліваецца, і мяхі прападаюць. Але маладое віно ўліваюць у новыя мяхі, тады захоўваецца і тое, і другое». Окей, каротенькі у нас тэкст, але вельмі, такі, як па мне, змястоўны. Па-першае, нам на арэне нашых поглядаў да гэтых евангельскіх падзеяў прыходзяць вучні Янавы. Канешне, Яна Хрысціцеля. У Польшы нам на біблістыкі на лекцыях казалі, што гэта Йоаніты, так іх называлі, вучні Янавы. І што это за група людзей? Больш складваецца ўражанне такое нешта пазітыўнае, таму што Ян Хрысціцель, такі яўны паплечнік Хрыста. Уже не буду тлумачыць, усе мы гэта ведаем. Хрыстос яго называе, што это найбольшы з прарокаў часоў старога запавету. І па ўсёй логіцы павінны быць такімі ягоныя вучні. І вось гэты момант, што вучні Янавы прыходзяць і задаюць яму пытанне, чаму мы і фарысеі пасцімся. То есть яны ставяць сябе у адзін рад з фарысеямі, которые, у прынцыпе, пагалоўна былі ворагамі Хрыста. Усё этот момант цікавы, ён трошку насціражвае. Это як бы пытанне, як нам глядзець на вучняў Янавых. Пазітыўна ці ўсё-такі нешта там не до конца так. Канешне, у большасці, я думаю, што трэба глядзець пазітыўна, як саюзнікі хрыстовыя. Таму што, па-першае, Ян паказаў на Хрыста сваім жа ж вучням. Ён назваў яго месіяй, памазаннікам. Па-другое, з гэтай групы Янавых вучняў будуць будучыя апосталы Андрэй і Ян. І Ян, канешне, быў такім падвіжнікам месіянскім. У гэтым сэнсе, канешне, пазітыўна. Цікава, што вось гэтая, такі дзіўны момант, дзе ў адзін рад стаяць вучні Янавы і фарысеі, яны трошку гэты момант па-іншаму апісваецца у сінаптычных евангеліях, у Марка і ў Лукі. Напрыклад, у Марка пішацца так: «Вучні Янавы і фарысеі пасцілі. Яны прыйшлі і сказалі яму: чаму вучні Янавы і фарысеяў посцяць, а твае вучні не посцяць?» Это Марка 2:18. Ужо у кантэксце, канешне, бяру гэты тэкст. Паглядзіце, вучні Янавы і фарысеі посцяць, а далей ідзе размова яны. Это невядома хто. Это не вучні Янавы і фарысеі. Это нейкія людзі. І яны задаюць пытанне, чаму вучні Янавы посцяць і фарысеі посцяць, а твае не. То есть яны не самі пра сябе пытаюцца, яны пытаюцца пра іх. Атрымоўваецца, што гэтыя таямнічыя людзі, которые не акрэсленыя, невядома, што гэта за людзі, яны ўспрымаюць, што вучні Янавы і фарысеі, што яны ў адной камандзе. І яны задаюць пытанне. Вось такі нюанс Марка. То есть тут пытанняў няма да вучняў Янавых, таму што яны увогуле не падыходзяць да Хрыста з гэтым пытаннем. Паводле Марка, так выглядае. Лука што апісвае?
Фарысеі і кніжнікі наракалі, кажучы вучням ягоным, чаму вы ясцё і п'юцё з мытнікамі і грэшнікамі. Мы гэты тэкст чыталі мінулы раз, наша катэхеза была. А Езус сказаў яму адказ: нездоровым патрэбны лекар, а хворым. Я прыйшоў заклікаць да пакаяння не праведнікаў, а грэшнікаў. Яны сказалі яму: вучні Янавы часта посцяць і моляцца, падобныя вучні фарысеяў, а твае ядуць і п'юць. І зноў жа ж пытанне, хто гэта яны? Ідзе размова пра фарысеяў і кніжнікаў, которые маюць прэтэнзіі да Хрыста, што ён з мытнікамі сядзець разам, там з мытнікам Матвеем і камандай. Яны маюць прэтэнзіі. І зноў жа ж таямнічыя яны задаюць пытанне: вучні Янавы посцяць і моляцца, падобныя вучні фарысеяў, а твае ядуць і п'юць. Ну, падобная логіка у Лукі, як і ў Марка. Вось гэтыя яны, хто задае пытанне, ну, это незразумела хто. Атрымоўваецца, што гэта людзі, которые вучняў Яны і вучняў фарысеяў кінулі ў адну каманду. А якія адносіны паміж самімі вучнямі Янавых фарысеяў было, то з гэтых тэкстаў не вынікае. Наўрад ці яны ў адной камандзе. Ну і ў гэтым кантэксце Матвея, канешне, трошку інакш гучыць. Таму што Матвей паказвае, што самі вучні Янавы прыходзяць і задаюць пытанне. Не нейкія таямнічыя людзі, ананімовыя, а менавіта самыя вучні Яна. Ну і вось гэтае пытанне такое, сказаў бы так, на пачатак фундаментальнае. Ці пазітыўна да іх адносяцца, ці не. Хочацца сказаць, што ўсё-такі пазітыўна. Таму што, ну, і апосталы з іх некаторыя, да, і традыцыя кажа, што пасля нават смерці Яна, што яны даволі прыязна ставіліся да Хрыста і ягоных вучняў, а некаторыя сталіся хрысціянамі, і сведкам гэтага будзе апостал Павел. Цікавы тэкст у дзеях апостальскіх, 19 глава, 1-7 верш. Чытаем такую гісторыю. Калі Аполос быў у Карынце, Павел прыйшоў праз горныя ваколіцы, спусціўся ў Эфес і, знайшоўшы там некаторых вучняў, сказаў ім: ці атрымалі вы Духа Святога, калі паверылі? А яны адказалі яму: мы і не чулі, што ёсць Дух Святы. Ён спытаў: у што ж вы хрысціліся? Яны адказалі: у хрост Яна. Павел сказаў: Ян хрысціў хростам пакаяння, кажучы людзям, каб паверылі ў таго, хто ідзе пасля яго, гэта значыць у Езуса. Калі гэта пачулі, ахрысціліся ў імя Пана Езуса. І калі Павел усклаў на іх рукі, Дух Святы сышоў на іх, яны гаварылі мовамі і прарочылі. А было ўсіх каля 12 чалавек. Як бы не до конца вынікае з тэксту, што это аж прям такі вось вучні Яна, ну але вялікая верагоднасць, і так традыцыя каментуе, да, што это паслядоўнікі Яна. Можа далейшыя троху, да, але паслядоўнікі, которые, ну, недзе там з Эфеза, да, яны дайшлі да Яна, ці прынялі ўжо, можа, не ад самога Яна, можа, ўжо ад вучняў Яна Хрысціцеля, але прымаюць гэты хрост. Можа, там дайшлі да Эфеза нейкія місіянеры янаўскія, назовем іх так. У любым выпадку, ну, гэтыя людзі, которые сустрэліся з практыкай пакаяння Яна Хрысціцеля, прынялі яго навуку, аказаліся вельмі адкрытымі на навуку Хрыста, тут жа прымаюць хрост, і больш за тое. Аказаліся яны як губка, якая ўпітвае ўсё Божае. Яны тут жа адкрыліся на Святога Духа, сталі гаварыць на іншых мовах і сталі прарочыць. Хаця яны, ну, не былі з вучняў Хрыстовых. І, канешне, вось гэты тэкст, да, з дзеяў апостальскіх, ён паказвае, ну, што ўсё-такі это, ну, не выпадковыя Божыя людзі. Ну, і ў сувязі з гэтым, я над гэтым дробным нюансам засяроджваюся не выпадкова. Ну, для мяне тут асабіста даволі шмат розных нюансаў важных. Вот першае, што
што Пан Езус кажа, што вучань не будзе большым за настаўніка. Ёсць такі тэкст у Евангеліі. Езус кажа сваім апосталам: калі мяне пераследавалі, то і вас пераследаваць будуць. У выпадку Хрыста гэта праўда на 100%, што вучні напэўна не будуць большымі за настаўніка. У жыцці па-рознаму ёсць. У большасці, да, вучні не пераганяюць сваіх настаўнікаў, але ведаем сапраўды шмат гісторый і прыкладаў, дзе вучні пераўзайшлі сваіх настаўнікаў. Ну, бо гэта людзі, не? То есть это не паўната нейкай праўды, дасканаласці, як у выпадку Сына Божага. І ў гэтым кантэксце, ну, але ўсё-такі логіка ёсць, да, што ад настаўніка людзі вучацца, значыць, яны меншыя. Да таго моманту, пакуль вучацца, значыць, яны меншыя, чым іх настаўнік. І можна сказаць, што якім бы б не быў Ян Хрысціцель Божым, якім бы б не быў вялікім прарокам, не факт, што вучні у 100% ідуць ягоным шляхам духоўным і бачаць падобна, як ён. Можна спакойна дапусціць такую версію, што нягледзячы на вялікасць гэтага прарока, ну і сябра і Хрыста, то вучні, магчыма, ну, не до конца даганялі ўсёй гэтай тэмы, ўсёй гэтай навукі. Так бы гэта сказаў. І, ну, таму што ў кожнага свая дынаміка, духоўны рост, і некаторых рэчаў проста нельга пераскочыць. Да некаторых рэчаў трэба сапраўды дазрэць, і нехта скарэй да гэтага даходзіць, нехта марудней, нехто ўвогуле не дойдзе. Ну, таму, як бы, ну, першы такі пункт, давайте не будем ставіць знак раўно паміж самім Янам Хрысціцелем і ўсімі ягонымі вучнямі і ўсімі, хто яго слухаў. Не трэба ставіць знак раўно. Мне гэты момант асабліва цікавы тым, што сапраўды паглядзець, як часта ў жыцці, вот я асабіста бачу па сваёй святарскай паслузе. Бачу шмат людзей, которые ўдзячныя за маю паслугу, катэхезы, рэкалекцыі, прапаведванне. Але ведаеце, годы маіх назіранняў і розных гісторый перажытых, яны паказваюць мне адну такую не надта вясёлую праўду, што людзі, которые табой захопленыя, не факт, што на самой справе чуюць цябе. І я не адзін раз дасведчваў нечага такога, што прыходзіць момант такой Божай правакацыі, калі ўрэшце людзі пачулі. І на самой справе оказывается, што мы пра рознае абсалютна думаем, па-рознаму абсалютна жыццё духоўнае ўспрымаем. І, як это гаворыцца ў адной лодкі, мы разам, напэўна, не сядзем і не паплывём. Хаця людзі, здавалася, ўвесь час, вот, ах, отец Александр, ах, як усё класна, ах, як усё класна, а ўсё адно на сваёй хвалі. І атрымоўваецца моя, твоя не панімаць. Да. Я такія гісторыі, на жаль, не адзін раз перажываў. Вот. І часам это канфліктныя гісторыі, непрыемныя, але па-свойму благаслаўлёныя, таму што ўрэшце некалі там рэчы называюцца сваімі імёнамі. Там, ну, вот, людзі чуюць і не чуюць адначасна. Ну, я асабіста такога бачу даволі шмат. Не так даўно адзін такі, слава Богу за гэтае выказванне, ну, это мудрасць, сапраўды, нейкая чалавечая Божая. Адзін чалавек цікавую думку мне сказаў, я адразу так па-жывому з вамі дзялюся, што, канешне ж, мы ставім акцэнт, як веруючыя, трэба чытаць святое пісанне, трэба пазнаваць Господа і так далей. І гэта аснова, з гэтага ўсё пачынаецца, ну і я шмат да гэтага заахвочваю. Але калі мы пачынаем чытаць святое пісанне, а ў нас ужо ёсць нейкая наша пазіцыя, то мы нават на святое пісанне глядзім з нашай перспектывы гледжання. Мы шукаем там аргументаў, часта, несвядома нават, которые пацвярджаюць мае погляды. Вот так вот чытаць святое пісанне, як бы сказаць, як з нуля ўсё адно, пазнаючы занава, беспрыстрасна, калі можна так сказаць. Ну, гэта вялікі дар і вялікая мудрасць. І далёка не кожны вот так вот чытае. Все-таки мы глядзім са сваёй перспектывы. І тыя, хто за насіллем, яны таксама знойдуць апраўданне ў святым пісанні. І гэта быў цэлы перыяд сярэднявечча, і па сённяшні дзень это цянецца. Людзі, чытаючы Біблію, сваю там палітыку будуць гнаць, свае нейкія
Ну, вось нейкія такія імперскія замашкі, там, ці похоці людскія задавальняць, ці там амбіцыі свае. Знаете, я нават прызадумаўся, што ёсць такі цікавы тэкст у Святым Пісанні, калі апостол Павел кажа, што ўжо няма ні мужчыны, ні жанчыны, ні грэкаў, ні габрэяў, а ўсе мы адны ў Хрысце. Канешне ж, я разумею кантэкст, у якім гаворыць апостол Павел, але калі прачытаюць гэты тэкст трансгендары, которые не цікавяцца пісаннем, а вот проста ім трэба даказаць сваю правату, я думаю, гэты тэкст няма ні мужчыны, ні жанчыны, яны адразу скажуць: о, класна. То есть можам быць трансгендерамі, гомасексуалістамі, все нормально, все праходзіць. І вось это вот страшная штука. Калі мы да Бібліі падыходзім ужо з канкрэтнай пазіцыяй, і мы не шукаем там слова жывога і праўды Божай, а мы шукаем пацвярджэння сваім тэзам. І ў прынцыпе пацвярджэнне многім тэзам у Бібліі мы знойдзем. І так адбываецца. І атрымоўваецца, людзі як бы чуюць і не чуюць адначасна. Такая вось трошку духоўная слепата. І ў прынцыпе многія мы так робім. Не выключана, што я таксама. Хаця гэтага, магчыма, там у нейкай ступені несвядомы. І чытаць вот так вот як занава, як з нуля Святое Пісанне, пазнаваць навуку Христовую, як бы не знаючы нічога, ну для гэтага трэба адвага нейкая. Далёка не кожны гэта робіць. І вось, першы момант, які мяне так, па-свойму ўражвае, што да, Ян Хрысціцель гэта Ян Хрысціцель, а ягоныя вучні это ягоныя вучні. Некаторыя вельмі падобныя да Яна, а некаторыя, магчыма, так асоба і не пачулі, пра што ён гаварыў, хаця былі ім захопленыя і ківалі галавой. Я такіх гісторый, на жаль, нагледзеўся і бачу. Яшчэ момант. Можна дапусціць, што вучні Яна Хрысціцеля яны сумняваюцца. Па-першае, чаму? Ян Хрысціцель быў прарокам Дня Гасподняга, ён прадказваў суд. Мы чуем, здаецца, у Лукі там будзе момант, калі Ян Хрысціцель кажа, што ідзе гэты суд, што прасеяць як пшаніцу, да, што лопата ў руцэ ягонай, да, што вот это такая тэма разборак Божых, што ў канцы канцоў вінаватыя заплацяць, прыйдзе справядлівасць Божая. Вот это ўся тэма суда Гасподняга. І Ян Хрысціцель, ён адпавядае вобразу вось прарока апошніх часоў. Ён жыве на пустыні, жыве радыкальна, нічога не есць, вот проста аскет. І ён прадказвае Месію, і раптам Христос гэта зусім іншы вобраз. Ён не падобны на Яна Хрысціцеля. Ён не аскет. У такім плане, як Ян. Ён не пасціцца, ягоныя вучні не пасцяцца, ва ўсякім разе яўна, вядуць сваё жыццё так вот публічна, не скрываючыся, у вялікіх натоўпах, а не недзе там на пустыні. І, магчыма, вучням Яна Хрысціцеля, которые пачулі, як іх настаўнік паказвае на Месію, ім гэты вобраз не склаўся. Яны чакаюць суда Божага, яны чакаюць разборак, а тут раптам аказваецца, што Христос не тое, што разборкі не робіць, а ён нават хворых аздараўляе. Наадварот, здаецца, жыццё абуджаецца. А здавалася, яно ўжо павінна скончыцца, бо суд ідзе. І, магчыма, вот тут незразуменне гэтых вучняў. І цікавы ёсць тэкст, пасля далей там будзе хутка ўжо зрэшты, калі Ян Хрысціцель пасылае, зрэшты, яго чытаю вам. Матвея 11 раздзел, вершы 2-3, скора да гэтага больш-менш дойдзем да гэтага тэксту. Ян, калі пачуў у вязніцы прачыны Хрыста, паслаў вучняў сваіх спытацца ў яго: ты той, які мае прыйсці, ці чакаць нам іншага? Некаторыя кажуць, няўжо Ян засумняваўся. І адна з самых верагодных версіяў, што не, Ян не засумняваўся, але ён знаходзіцца ў вязніцы, а вучні ягоныя на свабодзе. І вучням трэба сустрэцца з Хрыстом. То есть ён гэтае пытанне задае дзеля вучняў. Так многія каментуюць, да. Хаця, канешне, дапускаюць, што, можа, і Ян засумняваўся, бо вот ён прарок Дня Гасподняга,
ён у турме, павінен быць суд, а тут раптам Христос чыніць вялікія знакі і цуды, і жыццё ідзе як просто працвітае там, да, і прыпяваючы. Вось, так што можна дапусціць, да, падкрэсліваю, што вучні Янавы таксама сумняваюцца. Наступны момант такі важны, што это пытанне пра пост, што яно паказвае, гэта такі эпізод, ну, сказаў бы, ну, такая тонкая матэрыя духоўнага жыцця, вот як навучыцца ісці самастойна. Як, канешне ж, мы, як народ Божы, у супольнасці, мы адзін на аднаго глядзім, там адзін на аднаго раўняемся, нехта для нас прыкладам з'яўляецца, для некага мы з'яўляемся прыкладам. Усё гэта ёсць і павінна быць. І тым не менш, вось гэты элемент супольнасці, эклезіі, касцёла, ён не пярэчыць таму, што кожны з нас усё ж такі праходзіць жыццё у нейкім там працэнце духоўнае індывідуальна. І вось, ідучы гэтым шляхам індывідуальным, ну, трэба знайсці тую такую тонкую сярэдзіну, каб не раўняць людзей да сябе. І самому не раўняцца на іншых. Я гэтую тэму падымаў, недзе там на ютубе ўжо была гэтая катэхеза, не апранаць чужой вопраткі. Это вобраз цара Давіда, который не змог ваяваць у даспехах Саула. І ён робіць тое, што заўсёды ўмеў. Ён бярэ сваю прашчу, камяні, кій, і ён перамагае Галіафа. Вось это вобраз духоўны, што ну, далёка не заўсёды трэба чужую вопратку духоўную, хоць і класную, апранаць на сябе. І далёка не заўсёды трэба, каб людзі рабілі тое, што робяць ты. Трэба зразумець, каб таксама іншых не нагибаць, скажем так, не нацягваць вось на свой духоўны вопыт. І ў гэтым кантэксце вось гэтае пытанне, чаму вучні Янавы посцяцца і фарысеевы посцяцца, а вашыя не посцяцца, яно гучыць як пытанне такіх нязрэлых людзей, которые хочуць, так як камунізм, усіх у адно загнаць, каб усе былі падобныя як піянеры ў той самай вопратцы. Ну і гэта так не працуе. Тое, што посцяцца Ян Хрысціцель, не значыць, што так павінны рабіць іншыя. Вот у чым логіка, да. І этот момент, канешне, такі, ну, тонкі, сказаў бы, да, але вельмі важны. Асабіста я гэты урок пачуў, я не так шмат на самой справе з часоў семінарыі, такіх урокаў Божых памятаю, але сапраўды для мяне это быў цэлы урок, такі духоўны урок, калі адзін з нашых выхаваўцаў, прапаведваючы, каментуючы вось гэты тэкст. А ў нас была такая практыка у семінарыі кожны дзень адрацыя на свяцейшага сакраменту, гадзіна, але это было ўсё добравольна. То есть усе займаліся хто чым хацеў, там хто некуды выхадзілі, працавалі, адпачывалі, вучыліся, да, а ў капліцу мог любы зайсці, была адарацыя. І памятаю, ён сказаў такія словы, што тое, што нехта хоць кожны дзень сядзіць гадзіну на адарацыі, гэта не значыць, што іншыя так павінны рабіць, і што трэба вось раўняцца, хто лепшы, хто горшы. Ён у гэтым кантэксце вот пра гэта разважаў, да, што вот тут гучыць гэтае пытанне, чаму мы посцімся, чаму мы молімся, чаму мы вот то і то робім, а вы вот так вот не робіце. Да, гэта такая своеасаблівая нязрэласць. І такога у супольнасцях хрысціянскіх, у касцёле такога поўна. Нашыя пабожныя кабеткі, я это бачу пагалоўна, у многіх парафіях традыцыйных, да. Чарговая ініцыятыва, і там, ну, даруйце за это такое брутальнае слово, просто пагалоўе пачынаецца, да. Чарговая ініцыятыва, чарговая маргарытка маліцца там за ксяндза, там зноў жывы ружанец, там нейкая чарговая пілігрымка, нейкая зноў чарговая пабожнасць, там ці адарацыя, ці яшчэ нешта, і ўсё, і пачынаецца згон людзей. І гэтыя людзі, которые не могуць узяць адказнасць за сябе, ацаніць, ім это патрэбна ці не патрэбна, вось у такой нязрэласці, чаму мы пасцімся, а вы не пасціцеся, вот падагнаць усіх пад адну гребёначку, да.
Вось людзі ў гэта записываюцца, потом мучаюцца, спавядаюцца, каюцца, яны трываюць гэтыя пабожныя нашыя кабеткі. У гэтых многіх жывых ружанцах, у гэтых многіх маргарытках пацянуць не могуць. Жыцця духоўнага толкам няма, вот просто нейкія грузы, абавязкі, под которыми нават до конца самі не падпісаліся, іх просто некуды нехта ўпіхнуў. Да, вот, асоба часам нават не пытаючыся, часам по такой наіўнасці самі ўпіхнуліся, часам вось па нейкай такой ідэалогіі, не ведаю па яшчэ чым. Таму для мяне вот этот момент, ну, ён такі важны, да, вот убачыць, ну, у гэтым пытанні, ну, такую нязрэласць, да, вот, чаму мы пасцімся, а вы не пасціцеся. Трэці момант, што я такога глыбокага бачу ў гэтай тэме, ў гэтым пытанні, я это называю знешняе і ўнутранае. Што такое жыццё духоўнае? Гэта сувязь з Духам Святым, гэта роздум. Некалі Юзеф Аўгусцін, езуіт, такую класную фразу казаў, што жыццё духоўнае гэта думка. Гэта здольнасць аналізаваць, думаць, разважаць, пагружацца. Заўважце, менавіта таму Христос прапаведвае. Христос не чыніць рытуалаў, Христос не ўводзіць правілаў такіх вось літургічных, пакланення, набажэнстваў, да. Што робіць Христос? Ягоная місія, ну, акрамя, канешне, цудаў і так далей, ягоная місія прапаведваць. Ён нават цуды ў пэўным моменце не робіць, яшчэ не ўсе аздароўленыя, яшчэ людзі шукаюць яго, а ён кажа, мне трэба ісці ў іншыя гарады, каб там прапаведваць, бо я дзеля гэтага прыйшоў. А навошта прапаведваць? Каб людзі думалі, каб людзі нешта зразумелі, аналізавалі, разважалі. Вось это вот, ну, як бы фундамент жыцця духоўнага, да, вот, разважанні, дзеянні Святога Духа, адкрытасць на Святога Духа, гэта рызыка веры. Вот это вот, это ну, внутры нас, это тое, што унутранае. А ёсць знешняя форма жыцця духоўнага, гэта рэлігійныя практыкі. І прасцей ісці за знешнім. Якую ахвяру скласці, колькі грошай даць, пасціцца як, сколькі літраў вады піць, не піць, працэнт жырнасці, малака, мяса і так далей. А гэта можна, а гэта нельга, колькі гадзін трэба. Вот для нас это прасцей, вот такімі вот правіламі, бо это знешняе. Колькі адмаліцца і чаго, сколькі раз, яшчэ асабліва вот праваслаўныя любяць, так, да, вот, скажите, сколько раз почитать. Вот. Какой псалом? Дайте мне псалом и сколько раз почитать, да. Такая вот математика. Ну і гэта не жыццё духоўнае, да, это, ну, не ведаю, як это назваць, ну, рэлігійнасць такая, да, по-свойму нават хворая. Але так намного прасцей, да. Некаторыя кажуць, што таму іслам такі папулярны. Таму што так намного прасцей. Цікава, што, канешне ж, з гэтым звязаны нейкі радыкалізм. Ну, бо гэта ж трэба вот і ахвяры, там, да, і пасціцца, это ж трэба нейкі высілак такі, і радыкалізм, аскетызм, напрыклад, да, вот это вот пасціцца, маліцца, не есці, там, да, не спаць ноччу, вот этот вот аскетызм. Але паглядзіце, што такі аскетызм ёсць у будызме, дзе людзі сабой займаюцца, яны дакладна не знаюць, хто такі Христос, Сын Божий, і не пакланяюцца нашаму створцы. Людзі занятыя сабой, так што этот аскетызм, ён абсалютна можа быць аддзелены ад Бога. Да, з усімі нашымі пастамі і малітвамі можна спакойна з Богом так і не сустрэцца, займаючыся толькі знешнім і па сутнасці толькі самім сабой. А да ўнутранай часткі жыцця духоўнага так і не дайсці. Апостол Павел, паглядзіце, як шмат пра гэта прапаведвае. Пасланне галатам, пасланне да рымлянаў на гэтую тэму будзе, ну, такое ярка выражанае, дзе проста так громка гучыць гэты матыў: праведнасць праз выкананне закону альбо праведнасць праз веру, праведнасць праз рызыку, праведнасць праз давер Богу. Да, вот Павел падкрэслівае, што вот этой другой часткай мы апраўдваемся. І Абрагам стаўся праведнікам, бо паверыў, а не таму, што гатовы быў Ісаака забіць. Ну, такая тэма. І ў гэтым кантэксце, канешне,
Христос кажа пра тое, што жаніх з вучнямі, што гэта пір, трэба весяліцца, это эпоха месіянская ідзе. Ну, але гэта трэба неяк унутры паверыць у гэта, прыняць, рызыкаваць. А знешне пост так прасцей. Вот. І ў гэтым кантэксце, магчыма, гучаць гэтае пытанне, да, вот, пра пост. Это катэгорыя людзей, которые не до конца могуць прыняць унутранае. Ім прасцей за знешняе схапіцца. І апошні момант, што за гэтым пытаннем можа крыцца. Цікава, што айцы касцёла многія, Ян Златавусны і, ў прынцыпе, хіба што можа нават і большасць, за малым выключэннем, каментуючы гэты тэкст, падазраю, што, канешне, большасць абапіраецца на Яна Златавуснага, але гавораць, што прычынай гэтага пытання ёсць зайздрасць. Таму што, пакуль Христос не пачаў публічна дзейнічаць, то папулярнасць Яна была вялікая, да яго ішлі вучні, да яго ішлі людзі, натоўпы. І цяпер Христос стаў дзейнічаць, і паслуга Яна, яна пайшла ў цень. І, магчыма, Яну праблем з гэтым няма, ён чалавек зрэлы Божы, а вот вучні не факт. Ну і многія айцы касцёла кажуць, што зайздрасць пабуджае іх задаваць гэтае пытанне, чаму вот вы такія, ну як бы так, а трэба, каб вот рабілі так, як мы. Логіка ў гэтым ёсць. Логіка ў гэтым ёсць. Таму што сапраўды так механізм гэта працуе. Вот так працуе зайздрасць. Замест таго, каб задаць пытанне пра сябе, ты пачынаеш атакаваць іншага. Вот так вот працуе зайздрасць. Гэта нехта вінаваты. І паглядзіце, што так вельмі часта, ну, па гэтаму механізму, ну, мы робім там у нашых канфесіях. Часта католікі і праваслаўныя, бачачы вот пратэстанцкія супольнасці, насколькі яны жывыя, актыўныя, часам як людзі адыходзяць да пратэстантаў, замест таго, каб задаць пытанне, што з намі не так, пачынаюць атакаваць пратэстантаў. Што яны заманіваюць, маніпуліруюць, там грашмі, этой Амерыкай і так далей. Як па мне, это просто зайздрасць. Прычым такая, ну, хворая, вот этот спосаб мышлення хворы, да, таму што заўсёды я часта чуў, што людзі да пратэстантаў ідуць, таму што там грошы Захаду і Амерыкі. Канешне, смешны аргумент. Там дзесяціну складаюць, там 10% трэба свае грошы аддаць. Не тое, што вот ад іншых узяць з нейкай Амерыкі, там, да, як раней было ў 90-е, напрыклад. Але свае трэба аддаць, тое, што ты заробіў. І таму, што людзі там для грошай ідуць, да, ну, смешныя аргументы. Думаю, што это просто зайздрасць, не больш таго. І прычым хворыя. Замест таго, каб паглядзець, што ў нас не так, да, што не па-божаму, вот атака тады ідзе вот на тых самых пратэстантаў. Альбо, напрыклад, святары так часта таксама, на жаль, вот каго праяўляецца этот грэх зайздрасці, таксама так рэагуюць. Калі чуюць, што вот людзі з іхнай парафіі пачынаюць ісці ў іншую парафію, бо там нейкі вопыт духоўны прыдбаюць, альбо едуць там некуды, бо там можна ў таго ксяндза паспавядацца, а ў свайго толкам не паспавядаешся, бо ён злы як сабака. І калі такое вот бачаць, што людзі з іх парафіі некуды там ездзяць, ходзяць, слухаюць некага, нараджаецца зайздрасць, прычым хворая, паталагічная, которая не задае пытанне, што са мной не так, да, чаму я людзям даць не магу вось этой кармёжкі духоўнай, а пачынаюць думаць, ага, значыць, людзі такія бесталковыя, значыць, ксяндзы такія бесталковыя, ну і пачынаецца такое гонева, назовём это так, да, пачынаюць тады асуджаць там ці нейкіх ксяндзоў, там шукаць нейкія із'яны, калі можна так назваць, да. Ну, это паталагічная рэакцыя зайздрасці. На жаль, гэты механізм зразумелы, ён часта працуе, але я асабіста не згодны, ну, не згодны з Яном Златавусным і астатнімі айцамі касцёла, што от прычына гэтага пытання – это зайздрасць. Таму што з пісання гэтага не вынікае. Механізм зразумелы, да, згодны, што гэта так працуе, але нельга вот так вот просто сказаць, што яны па прычыне зайздрасці. Я думаю, што это высана з пальца, такія домыслы. Всё, на гэтым
мы сканчваем пытанне аналіз гэтага пытання. Для мяне яно сапраўды вельмі глыбокае это пытанне. Так шмат тут розных тэмаў за ім крыецца. Чаму мы пасцімся, а вы не пасціцеся? Для мяне не то, што новыя, то старыя там тэмы, але з вами дзялюся. Ідём крыху з вами далей. Этот тэкст мы павінны скончыць. Езус сказаў ім: «Ці могуць быць у жалобе госці на вяселле, пакуль з імі жаніх? Але прыйдуць дні, калі будзе забраны ад іх жаніх, і тады будуць пасціць». Па-першае, Езус сябе называе жаніхом. Гэта вобраз старога запавету, які любы габрэй павінен зразумець. Таму што ў прарокаў будзе шмат гэтага вобразу, гэтай логікі, дзе Бог сябе называе жаніхом, а народ Божы гэта нявеста, абранніца. У Ярамеі будуць самыя такія яркія на гэтую тэму хіба што тэксты, дзе Гасподзь кажа, што народ, который здраджвае Бога, няверны Богу, гэта як дзева чужаложная, которая аддаецца любым іншым мужчынам. Там увогуле адкрыта пророк кажа, што пакажы мне пагоркі, на которых ты не аддавалася. Ўсё адно як прастытутка. Ідзе размова, канешне, пра ідалапаклонства на пагорках, пра гэтыя вышыні, такія геаграфічныя, дзе ставіліся храмы, культ быў паганскі. І гэты вобраз габрэям ён зразумелы. Пакуль ёсць жаніх, датуль ёсць вяселле. Христос у гэтым кантэксце, магчыма, гаворыць. А другі матыў таксама вельмі цікавы, што ён адказвае вучням Янавым, а Ян Хрысціцель, это мы чытаем у Евангелии ад Яна 3 раздзел 29 верш, некалі сказаў такія словы: «Хто мае нявесту, той жаніх, а сябар жаніха, што стаіць і слухае яго, вельмі радуецца голасу жаніха. Гэтая радасць моя поўная». Ян Хрысціцель, прадказваючы Хрыста, ён ужывае гэты вобраз і хоча сказаць, што ён Христос, паказваючы на Хрыста, ён кажа, ён Христос гэта жаніх, а народ Божы гэта нявеста. А сябе ён называе сябрам жаніха, который просто дзіка абрадаваўся. Страшна абрадаваўся за таго, што урэшце гэтае вяселле адбываецца. І таму, магчыма, калі Христос кажа гэтыя словы, ён вучням Янавым нагадвае тое, што яны павінны былі чуць. Пра што казаў Ян Хрысціцель. І з такім трошку нават пасылам, такім паміж жарткамі, што калі ваш настаўнік Ян Хрысціцель, як сябра жаніха радаваўся, то чаго вы дакалыпаліся? Вы чаго прэтэнзіі маеце? Магчыма, паміж жарткамі такі пасыл гучыць. Больш крыху насцярожвае тэкст, калі Христос кажа: «Прыйдуць дні, калі будзе забраны ад іх жаніх, і тады будуць пасціць». Канешне, ён прадказвае сваю смерць. Наўрад ці апосталы зразумелі гэта, но это такое далёкае, ён яшчэ напрамую не гаворыць пра сваю смерць, это такі далёкі намёк. Наўрад ці яны гэта зразумелі, але цікавы матыў, што калі будзе забраны жаніх, калі будзе забраны Христос, пасля яго смерці ў гэты дзень будуць пасціцца. Канешне, нам, як католікам, з нашай традыцыяй лацінскага абраду, дзе мы ў пятніцу пасцімся, не ўжываючы мяса, неяк так напрошваецца, у пятніцу Хрыста забілі, таму мы мяса не ядзём, пра гэта ідзе размова. Такая практыка ёсць, свае плюсы ў гэтай практыкі ёсць, хаця і свае мінусы. Але я б дакладна, так прымітыўна не разумеў бы гэты тэкст. Дакладна, думаю, не пра мяса тут ідзе размова, пра нешта глыбейшае. І спрабуем зараз глянуць, пра што ідзе размова. Такі праваслаўны святар, некалі ён жыў у Амерыкі, так цікава, я чарговы раз, аж так шмат тэкстаў ягоных не маю, там час ад часу на нешта нарываўся. Александр Шмеман, эміграцыя некалі. Свой час, мне здаецца, калі не памыляюся, што я нават мог у грамадзянскай вайне ўдзельнічаць, магу памыляюся.
такой супраць бальшавіцкай улады. Пасля ён выехаў, жыў у Амерыкі, служыў, ёсць цэлыя лекцыі на радыё Свабода ягоныя, і кніг ягоных трошку там выйшла. І цікава, што там, дзе знаходжу ягоныя каментары, вот мяне это нешта чапляе, мяне асабіста, што ён такі даволі глыбокі, ўжо не адзін раз на ягоныя. На жаль, няма такіх вот поўных каментароў да апісання, але тое, што я вот бачу, мяне асабіста это цапляе. Так трошку нават здзіўляўся, што я ж так стаў капацца, што это за святар такі. Конечно, ўжо святой памяці памёр. Вось, Александр Шмеман, каментуючы гэты тэкст, ён гаворыць так. Якая логіка поста? Дзеля чаго трэба пост? Пост – гэта чаканне, ён звязаны з характарам чакання. У старым запавеце пасцяцца чаму? Таму што чакаюць прыходу Месіі, чакаюць вызвалення. Пост звязаны з просьбамі. Таму што гэта форма ахвяры. Христос кажа, што многія малітвы трэба з малітвай і пастом. Як бы падмацоўваеш, да, вот трэба нейкую ўсё адно як цану заплаціць. І момант прыходу Хрыста, вот ён як Месія сярод апосталаў, гэты момант перажываецца у часе цяперашнім. Ён не звязаны з чаканнем. Трэба перажываць яго прысутнасць вот тут вот зараз. Таму пост зараз не мае сэнсу. Паглядзіце, што Христос 40 дзён пасціцца перад сваёй місіяй, таму што ён павінен яе пачаць. Пасля аж такіх яркіх прыкладаў поста, вот прызадумайся, ці ўвогуле ёсць яшчэ ў Пісанні прыклад, дзе Христос бы пасціўся. Ноч маліўся, да. Але вот прям такі вот пост, хіба што нават магу памыляцца, але так узгадаць не магу. Нават заўважце, цікава, што калі вучні не маглі выгнаць злых духаў, Христос кажа ім, што некаторы род трэба выганяць пастом і малітвай. Але гэта ўжо будзе практыкавацца, хіба што пасля ў небаўшэсця Хрыста. Таму што пакуль ёсць Христос, ён духаў выганяе вот просто так, раз словам сказаў, і ўсё, і пашлі. Таму сапраўды вот эта логіка, што пост ён звязаны з чаканнем, калі мы просім, каб Бог прабачыў нам грахі і чакаем, што ён прабачыць, бо можа быць пост такі вось пакаяння. Калі хочам нечага выпрасіць у Бога, як цар Давід моліцца, каб Бог аздаравіў ягонае дзіця, которое памірае. Вот это вот характар поста. І пасля ў небаўшэсця апосталы будуць пасціцца. У дзеях апостальскіх мы будзем чытаць, да, што яны посцяцца і моляцца. Это як часта ў пары ўсё адно ідзе. Вось, але ў гэты момант публічнай дзейнасці Хрыста, пост цяпер не патрэбны. Такая вось, нейкая логіка. І ў сувязі з гэтым, цікавая думка, ніколі ў тым кантэксце не разважаў я асабіста. Вот пост як чаканне. Ягоная галоўная задача – это характар чакання. І ў сувязі з гэтай логікай такое пытанне. Христос пасля ўваскрасення і ў небаўшэсця, ён гэты свет і пакінуў, і не пакінуў. Таму што ён ёсць з намі ў Духу Святым. Ён надалей застаўся з намі, як абяцаў. Вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння свету, гэтага веку. То есть ён з намі, і разам з тым мы чакаем ягонага другога прыйсця. Таму вось у гэтай логіцы пост, ён ужо актуальны пасля ў небаўшэсця Хрыста, калі ён пакінуў гэтую зямлю так яўна, відзіма. Ён актуальны і разам з тым не актуальны, таму што Христос ён з намі. Таму нам трэба такую залатую сярэдзіну недзе шукаць. Таму што сапраўды Христос заахвочвае да поста, і я шкадую, што нам так цяжка это даецца. І мне асабіста это так не проста даецца, мы адвыклі ад гэтай практыкі, многія. Вось, і Христос усё-такі заахвочвае да поста, і апосталы практыкуюць, і разам з тым асцярожна, каб не перагнуць палку. Такая вот думка у мяне. Яшчэ, в логіку ўвогуле поста. Я зусім не разважаю пра это пост і здароўе. Таму што здароўе – это здароўе, ўсё-такі пост ён мае характар рэлігійны.
Да, это добрая рэч, што трэба пахудзець, абжырацца не трэба, там вечарам не есці, там, да, замнога там тлустага не ўжываць, алкаголя не ўжываць. Всё это карысна. Просто для здароўя, да. Здароўе здароўем, але пост это нешта іншае. Таму все гэтыя тэмы, пост для пахудзення, там, да, аздаравительнае галаданне, но это не мае характар рэлігійны. Таму ў гэтым кантэксце нават не гляджу. Цяжэй мне зразумець логіку, зноў жа, шукаючы недзе залатую сярэдзіну, вось это аскетычны характар паста. Паглядзіце, што такое аскеза. Гэта так практыкаваць сябе, абмяжоўваць сябе, сваю волю, каб умець своечасова сказаць «не». Людзі, которые не ўмеюць адмаўляць сабе, дагаджаюць сваёй похаці, сваёй плоці. Калі не ўмеюць адмаўляць сабе ў малым, яны не змогуць адмовіцца і ў вялікім. Таму аскеза па ўсёй логіке, яна вельмі карысная. Чалавек, который ніколі не практыкуе аскезу, ён толкам жыцця духоўнага весці не можа, таму што ён будзе такі піхні павалюся. Ён не зможа ад сябе вымагаць. Хрыстос і апосталы, яны аскетычныя. Але таксама вельмі асцярожна з тэмай аскезы, таму што я не бачу асабіста ў пісанні, каб быў прамы прызыў менавіта да аскезы. У такім сэнсе, да, што вот такімі зрабіць сябе універсальнага салдата, гатовага на любыя заданні. Я не бачу гэтага ў пісанні. Скарэй я бачу, што яны адкрытыя на вось гэтыя аскетычна-постныя практыкі тады, калі ёсць патрэба. Як бы ў нейкім сэнсе жыццё, абставіны, прадбачнасць Божая змушае нас да вось такога аскетычнага спосабу жыцця, але не сама аскеза, вот сама па сабе як ідэал нейкі. Быць такім вось аскетам, который ад многага адмовіўся. Паўтаруся, так робяць буддысты. І нічога супольнага з Хрыстом яны не маюць. Яны вельмі аскетычныя людзі, вельмі радыкальныя буддысцкія монахі, але нічога супольнага з Хрыстом. Момант гэты будзе для нас важны. Зараз урэшце сканчваючы, да, мы да яго дойдзем, таму што і ў каталіцтве вось этот ідэал аскетычны праз пустыннікаў, праз монахаў ад 3 стагоддзя, ад 4 стагоддзя, ад часоў егіпецкай пустыні, вось гэты ідэал такога, знешняга радыкалізма. Праваслаўе ўвогуле ў гэтым патанула. Калі чытаеш падвижнікаў праваслаўных ці ранніх айцоў касцёла, да, вот яны пастаянна пра гэта разважаюць. Гераізм, подзвіг, аскетычнасць і так далей. Яны пастаянна пра гэта разважаюць. І цікава, паглядзіце далей, тут ужо мала каментароў, але чыста агульна. Ніхто не прышывае латы з нябеленага палатна да старой вопраткі, так кажа Христос. Бо прышытая рве вопратку і дзіра робіцца яшчэ горшай. Многія айцы касцёла, амаль што пагалоўна, каментуюць, што Христос так сказаў пра апосталаў. На пытанне, чаму яны не пасцяцца, Христос хоча сказаць, нібыта, што яны не гатовыя, бо яны слабыя. То есть вот это вот, яны старая лата, а тут новае сукно. Вот пост, радикализм – это новое сукно, а яны не готовые. То есть яны старая лата, толку не будзе. Падобна другі вобраз там будзе з мяхамі і віном. То есть выходит, что мяхі старыя, вот, это як нібыта апосталы, а вино новое. Вось этот радикализм, аскетызм, что это як новое вино. І яны да гэтага не готовыя. І Ян Златавусны, як і астатнія айцы касцёла, каментуюць так, што па ідэі, да, яны павінны пасціцца, але пакуль што яны не гатовы, яны яшчэ да гэтага дазрэюць. І мяне гэты адказ ён бударажыць, злуе ўнутрана. Чаму? Таму што я асабіста бачу, што вось гэты адказ Христовы пра лату і пра віно, ён не датычыць апосталаў. Ён датычыць вучняў Яна Хрысціцеля, которые прыйшлі з прэтэнзіямі да яго. І гэта пра іх, скарэй за ўсё, ідзе размова, да, што пакуль вы
старые мяхи, назовем это так, покуль вы не меняете свой способ мышления, покуль вы трымаетеся за толькі знешнія гэтыя практыкі, толькі знешняе жыццё духоўнае, вы не можете зразумець таго пасыла новага, который нясе Христос. Люди архаичные, которые трымаются за свои традиции, боятся их поменять, а Христос скажа: вот я иду и все роблю новое. Як таким людям архаичным, которые боятся усялякіх зменаў, як яны могуць прыняць усё новое, что нясе Христос? Ну и як по мне, гэтыя словы Христовыя, тыя два прыклады з мяхамі і з віном датычаць вучняў Яна Хрысціцеля, а не апостолаў. Але зноў жа ж, цікавы момант. Чаму айцы касцёла каментуюць так? Таму што яны самі жывуць у эпоху такога вось аскетызма, калі для многіх это быў подвиг. Жыццё на егіпецкай пустыні, пасты гэтыя, радыкалізм, манаства такое вельмі радыкальнае, яны просто памешаныя на гэтым былі. Як па мне, гэта хворыя. Ну вось такі нюанс атрымаўся нам даволі, канешне, глыбокі. Дарагія, на гэтым сканчваем. Каротенькі наш тэкст, як па мне асабіста тут было шмат чым пакарміцца. Спадзяюся, вам таксама. Пахвалёны Езус Христос.